У спартыўна-аздараўленчым лагеры праводзяць лета юныя дынамаўцы, магчыма, будучыя чэмпіёны. Асаблівасць яго ў тым, што трэніроўкі тут першачарговы элемент летняга адпачынку. Графік заняткаў распісаны па гадзінах, секцыі з улікам інтарэсаў дзяцей. Тут працуюць 5 аддзяленняў: дзюдо, тэквандо, кулявая стральба, мастацкая гімнастыка і каратэ. Наконец-то все получилось, и наши дети пришли к нам в нашу организацию. И уже за 2 месяца все успели немножко отвлечься от тренировок. И тут как раз к новому сезону мы начинаем работать. Адточваюць майстэрства пасля 2 месяцаў адпачынку юныя стрэлкі. У іх відзе спорту галоўныя уважлівасць і тэхніка. Даводзяць да дасканаласці кожны штрых маленькія гімнасткі. Са спартыўнай упартасцю і хваткай працуюць юныя спортсмены у зале тэквандо. Мне нравится то, что мы занимаемся как на улице, так и в зале. Развиваем все группы мышц. Также делаем кардио тренировки. Вот. А помимо спорта, что еще здесь для тебя интересно? Мне интересны люди, которые тут занимаются. Интересен мой тренер. Але, як кажуць, не трэніроўкамі адзінымі юныя дынамаўцы наведваюць басейн, музеі, кінатэатры, паркі адпачынку. Насычаная праграма, дарэчы, і ёсць адказ на пытанні аб надзвычайнай папулярнасці лагера сярод дзяцей. Данный лагерь направлен в первую очередь на оздоровление, а также подготовка детей к предстоящим стартам уже в сентябре. Усяго тут ад 146 спартсменаў ад 8 до 12 гадоў і, здаецца, да новага навучальнага года і новых спартыўных перамог. Яны поўнасцю гатовы. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».